Доброй раніцы, сябры! Ад усяго сэрца віншую вас з вялікім і светлым святам, з Вялікдзенем. Христос воскрос! Христос воскрос! Христос воскрос! Жадаю усім хрысціянам, праваслаўным і каталікам, ды навогул усяму свету усяго самага найлепшага. Сегодняшним днем я прочитаю вам свой новый твор, який присвячаю нашій малой радзіме, бацькоўскай хаце і тым цудоўным гадам дзяцінства, якое вы пражылі там. Бацькоўскі наказ, верш будзе называцца. Прысніўся сон сёння ноччу. Сустрэўся з бацькам на падворку, матулі роднай бачыў вочы і чуў знаёмую гаворку. Матуля ў хустцы, маладая, з усмешкай цёплаю на твары, цудоўна бацька выглядае, бы маладзёны ў шлюбнай пары. Ну што ў жыцці, скажы наш сынку, не маеш часу, як заўсёды? Прыехаў, пэўна, на хвілінку, каб расказаць свае прыгоды? Ці пражываюць блізка ўнукі? Што жонка, дзеткі парабляюць? Напэўна, скончылі навукі, а працу добрую хоць маюць? Кажу адказ. Жывем паціху, хапае розных нам турботаў. Мяжу вось закрываем ліху ад розных бедаў і грымотаў. Матуля мне, ці не забыўся? Куточак родны, любы, блізкі, дзе ты калісьці нарадзіўся. Малым выглядаў тут з калыскі. І бацька ўставіў: помні, сыне, часцей вяртайцеся да хаты, бо памяць зыдзе, хутка згіне. Наказ адчуў у словах таты. Не забыўся. Памятаю, як сонца блізка лавакенцы, дамоў заўсёды прыязджаю, па лекі лепшыя для сэрца. Вось, дарагія сябры, не губляйце сувязь з бацькоўскай хатай, сваімі бацькамі, бо калі вы з'яўляецеся да іх, то гэта для іх самыя найлепшыя лекі. І, дарэчы, хочу сказаць, што вось гэтыя словы маі спраўдзіліся. Сёння да нас прыехалі самыя найдаражэйшыя нашы заморскія госці, наши дзеці і ўнучка. Яшчэ раз вас са святам. Всего вы самага найлепшае, святкуйце і радуйцеся жыццю. До сустрэчы.